Вітаю, шановное гаспадарства, у эфіры «Аб'ектыў». З вами Ярослав Стешек. І вось што прынёс нам пачатак працоўнага тыдня. Памёр ад раку у войску. Ніхто не вінаваты? Идет прикрытие врачей призывной комиссии. Працяг справы Михаила Куневича. Выборы у палату прадстаўнікоў. Лидия Ярмошина кажа про партийные списы. БНФ раньше была в 90-х годах, вот знаю. А сейчас, может быть, если бы вы назвали, я бы сказал бы да. Имя им Госплан. Страна не пошла ни на какие структурные реформы, и с этой точки зрения это очередная потерянная пятилетка. Чаму плановая гаспадарка не можа дагнаць суседзяў? А пачынаем з падрабязнасцяў трагічнай смерці жаўнера Михаила Куневича. Следчы камітэт адмовіў маці ў праверцы прызыўной камісіі ваенкамату, бо смяротнае анкалагічнае захворванне, паводле чыноўнікаў, развілося падчас тэрміновай службы. Дзяржаўныя лекары праігнаравалі прыкметы хваробы і ў выніку Михаіла камісавалі з войска, калі было позна. Вітаўт Сіўчык. Кропка не пастаўленая. Карэлецкая міліцыя спрабуе зноў разабрацца ў смерці 26-гадовага прызыўніка Михаила Куневича, якога пасля 11 месяцаў службы камісавалі з дыягназам рак страўніка 4-й ступені. Сегодня я опять писала повторное объяснение. Сегодняшним числом завели уголовное дело, как мне объяснили. И сказал начальник милиции вот этот, что еще опросить онколога и отдаст, скорее за все, назад у Следственный комитет у Карэліча. Раней карэлецкі аддзел следчага камітэту сцвердзіў, што не будзе правяраць медычнай дакументацыі Михаила Куневича на прадмет фальсіфікацыі. Падставу для правядзення правярання карэлецкім РАСК няма, бо падчас раней праведзеных правяранняў па зваротах заяўніцы дакладна ўстаноўлена, што хвароба атрыманая ў перыяд вайсковай службы. Як патлумачыў нам хірург, рак страўніка 4-й ступені сапраўды мог развіцца падчас службы ў войску, але для высвятлення справы правяранне неабходнае. Што ў гэты час менавіта рабіла камісія, якія былі вынікі даследаванняў? Гэта можна меркаваць толькі прагледзеўшы медычную документацию, медычную карту. Настойваў на расследаванні и сам Михаил Куневич незадолго до смерти. Он когда еще живой был, он сказал, что надо расследовать, надо подавать где-то. Все, он сам надеялся, что все-таки его услышат и что есть же все-таки виноватые. Вот, но не успел. Единственное, что я себе не могу простить, что мы начали всю эту, как он заболел, волокиту, начали жалобы, все. Надо было просто конфисковать карточки. Як-нибудь, якими любыми путями забрать карточки его с больницы, с МИРа, и как они дали нам на руки, там придумать что-нибудь, и поснимать хотя бы копии. Бо я уверена, что там уже чисто все. Родныя абвінавачваюць прызыўную камісію і ваенкамат, якія прызналі хлопца прыдатным да службы. Чаму следчы камітэт не хоча спраўдзіць гэтай інфармацыі, мы намагаліся спытаць у афіцыйнага прадстаўніка установы. Официальный представитель управления по Гродненской области, Шукшиневич Сергей Владимирович. Я спрабаваў ему позвонить, але чамусьці не адказвае на телефон. А вы не ведаеце, ён на рабочым он на месте. На месте. Есть. Телефонуйте. Аднак на нашыя званкі ў розныя гадзіны працоўнага часу Сергей Шаршаневич гэтак і не адказаў. Мы говорим о квалификации врачей, которые присутствуют на призывных комиссиях. То есть там все формально идет, никто эти бумаги, никто не вникает. Мы видим, никакой ответственности не несут, и просто идет прикрытие врачей призывной комиссии. Военкомат усе абвінавачанні адкідае. У меня могла быть цель подмены каких-то документов, он мне ничего кепского не зрабіў. У мясцовай паліклініцы спасваліся на лекарскую таямніцу. Аднавяскоўцы Михаила свердзяць, вінаватых мусяць пакараць. Кто-то там должен отвечать за это, что он так скоро помер. Это ихнее дело, это государственное дело, а не наше дело. Как так могло получиться, что 4-я степень у ребенка, он не ест, плохо себя чувствует, и никто не обращал на это никакого внимания? Значит, не смотрят за солдатами. Он не мог в армии такое получить заболевание. Это однозначно. Он просто где-то был не дообследован до армии. Им надо брать, как говорится, грубо говоря, по голове. Они взяли по голове. Родныя Михаила Куневича абяцаюць ісці да канца. Пакуль што яны чакаюць новай рэакцыі следчага камітэту. Вітаўт Сіўчык, Белсат.
Выборы ў Савет Рэспублікі і Палату прадстаўнікоў адбудуцца 7 і 17 лістапада адпаведна. Датай сённяшнім указам прызначыў Александр Лукашенко. Улады кантралююць выбары цалкам, а ці гатовыя прадстаўнікі апазіцыі і грамадзяне да палітычнай барацьбы? Гэта высвятляў Зміцер Міцкевіч. Дадаць цукру ці перчыку – гэта не дылема кулінара, а чаканні Лідзіі Ярмошынай ад хады выбарчай кампаніі ў Палату прадстаўнікоў. На ейнае меркаванне ўсё будзе залежыць ад кандыдатаў, якія мусяць дадаць яшчэ і разынку ў выбары. Толькі ці паўплывае гэта на канчатковы прадукт даўно ўжо наладжанага выбарчага камбінату? Улады яшчэ толькі разважаюць пра магчымыя асаблівасці выбарчай кампаніі. Але галоўнае пытанне, ці будуць абраныя новыя, або ці прынамсі застануцца старыя апазіцыйныя дэпутаты ў парламенце. Мы бачым, што ўсё ж такі стыль працы Анісім і Канапацкай ён адрозніваўся. І ацэнка таго, наколькі яны выканалі тую задачу, якая перад імі ставілася людзьмі, якія іх дапусцілі. Вось гэта будзе ўплываць на вынік, будзе ў парламенце апазіцыя, калі будзе, то ў якой колькасці. Прадстаўнікі ж апазіцыйных рухаў ды партыяў ужо працуюць над вылучэннем кандыдатаў, але не маюць ілюзіяў наконт выбарчага працэсу. Ніякай лібералізацыі чакаць не даводзіцца. Аднак угавары праўду кажуць, што хочуць выкарыстаць любую магчымасць для прасоўвання інтарэсаў выбарнікаў. Гэта адна з нашых тактык, то есть ёсць паказуха, так а давайте мы тады гэтыя паказушныя метады, прынцыпы дэмакратыі рабіць рэальнымі. А гэта магчыма толькі калі ты ўдзельнічаеш, калі ты сам удзельнічаеш у гэтай кампаніі. Трэба быць актыўнымі, прымаць удзел, прадстаўляць інтарэсы, дабівацца вырашэння нейкіх пэўных канкрэтных тэмаў, праблемаў, задач і ідэяў, тады будуць гэтыя новыя магчымасці. Магчымасці надзвычай актуальныя для апазіцыі, заціснутай у жорсткія прававыя рамкі айчыннай Феміды. У часе выбарчай кампаніі ўсе пікеты і мітынгі бясплатныя, а значыць, не давядзецца аплочваць гэтак званыя паслугі міліцыі, бо праз спагнанне грошай нават адмовіліся ад правядзення сёлета чарнобыльскага шляху. У кожным горадзе ёсць сітуацыя, калі мясцовыя ўлады рэалізуюць нейкія камерцыйныя праекты, якія шкодзяць экалогіі, альбо ўплываюць на інтарэсы мясцовых жыхароў, і вось думкі мясцовых жыхароў якраз ніхто не запытваецца. І наша задача ў часе выбарчай кампаніі абвастрыць гэтае пытанне. Ёсць запрос на перамены, але грамадства не зусім разумее, як і чым вось людзі канкрэтныя, чым яны могуць дапамагчы палітыкам ці грамадзянскім актывістам. І тое, што мы робім, гэта з аднаго боку адукацыя, а з другого боку гэта пагружэнне, таму што тады ты разумееш, што твой голас ён не пустое месца. Улады могуць, калі не пачуць гэты голас, то прынамсі дазволіць яму прагучаць. Звычайна тады, калі ім самым тое трэба, перадусім падчас чарговых лібералізацыяў і пацяпленняў дачыненняў з захадам. Аднак гэтым разам пацяпленне на дабрабыце апазіцыі наўрад ці адаб'ецца, мяркуе палітолог Юрый Чавусаў. Зараз сітуацыя неспрыяльная для того, каб будучыя кандыдаты разлічвалі, што і іх дапусцяць у гэты парламент, што будзе не 2, а там 10 дэпутатаў фармальных апазіцыянераў, таму што жэстаў на адрас замежных назіральнікаў беларускі рэжым дэманстратыўна не робіць. З іншага боку, Міністэрства фінансаў прагназуе бюджэт з дэфіцытам амаль 1,5 мільярда рублёў. Уласна, эканамічная сітуацыя – гэта галоўны чыннік, што можа давесці да электаральнай лібералізацыі. Іншая справа – ці купіць тое захад. І вось атрымліваецца, што чаканні і актыўнасці апазіцыі накладаюцца на аб'ектыўную рэальнасць ды пазіцыю ўладаў, якія, здаецца, яшчэ самыя канчаткова не вызначыліся, наколькі гатовыя трываць прадстаўнікоў апазіцыі ў статусе дэпутатаў. І што за гэта прасіць у захаду. Выходзіць нейкі палітычны вінегрэт ці нават боршч, што больш прывычна для старшыні цэнтрвыбаркаму. Зміцер Міцкевіч, Белсат. Палітычныя партыі ў крызісе, у іх няма інтэлектуальнага адбору, заявіла Лідзія Ярмошына. Бязменная старшыня цэнтрвыбаркаму паабяцала, што сучасная палітычная сістэма ў Беларусі з часам зменіцца, а выбары будуць праходзіць паводле партыйных спісаў. Якія палітычныя партыі ведаюць беларусы і каму аддаюць сваю перавагу, мы запыталіся ў жыхароў Магілёва. Партия Лукашенко и Белорусский фронт. Я вообще не знаю партии у нас какие есть. Национальная какая-то была какая-то, я не помню. Вообще я не при делах. Ну, какое-то сопротивление есть, но так нет. БНФ раньше была в 90-х годах, вот знаю. А сейчас, ну, может быть, если бы вы назвали, я бы сказал, да, там
слышал, но так даже в голове ничего не присутствует в этом плане. Я живу в Беларуси, люблю ее. А пусть партии, что хотят, то и делают между собой. Ну, коммунисты есть, по-моему. Да. Наверное, социалисты, может. Так я не знаю, честно. БНФ. Что там еще? Я оппозиционный, сейчас вы меня засмущался. Вообще их нет. Ну и кого, что вы думаете, какая партия? Вот Лукашенко уже начался. Нету лидера, кроме него. Так что никто за других не будет голосовать. Выкананне планаў пяцігодкі, інфляцыя, падзенне заробкаў ды працяглая рэцэсія. Або цвярозы погляд на эканамічныя паказнікі ды захаванне стабільнасці. Урад Сергея Румаса прапанаваў два сцэнары дзеянняў, каб выратаваць айчынную гаспадарку. У планавай эканоміцы Лукашэнкі разбіраўся Віталь Бабін. Не надо самоотчетов, нужны конкретные предложения и обґрунтование тех или иных положений. З гэткімі словамі ў мінулую пятніцу Александр Лукашенко звярнуўся да кіраўніцтва Савету міністраў падчас адмысловай нарады, прысвечанай эканамічнаму развіццю краіны. Очень важно услышать альтернативные позиции. І вось пачуў. Урад на чале з прэм'ерам Сергеем Румасам выступіў супраць разагрэву эканомікі ды прапанаваў два варыянты развіцця падзеяў. Або мы прытрымліваемся плану пяцігодкі ды разганяем ВУП на лета амаль да 6%, то бок паскараем рост удвая хутчэй за цяперашні паказнік. Па-першае, друг грошай разгоніць кошты, па-другое, будзе дэвальвацыя, а гэта ў сваю чаргу павялічыць істотна рублёвы кошт замежнай запазычанасці. А значыць, з бюджэту прыйдзецца нашмат больш грошай выдатковасць на абслугоўванне замежнай запазычанасці. Або карэктуем план ды захоўваем хоць якую стабільнасць, забяспечваючы няхай невялікі ў межах 2–2,5%, але ўсё ж рост эканомікі. Но это же будет означать и то, что мы растем медленнее, чем большинство наших соседей. Разрыв уровня жизни с Польшей, со странами Балтии будет только увеличиваться. И при таких долгосрочных темпах роста скоро нас догонят и перегонят украинцы. Адметна, але яшчэ ў чэрвені міністр фінансаў Беларусі Максім Ярмаловіч закладаў бюджэт на 2020 год з нулявым прафіцытам. А ўжо днямі агучыў іншую лічбу – 1 400 000 000 рублёў дэфіцыту. На гэтыя грошы, між іншага, можна было правесці еўрапейскія гульні ажно 3 разы. Хуткая змена прагнозаў ураду тлумачыцца ў першую чаргу спрэчкамі з Расіяй адносна кампенсацыі за падатковы манеўр, заўважае эканамічны аглядальнік Белсату Станіслаў Івашкевіч. А таксама павялічанай сацыяльнай нагрузкай на бюджэт прагназаваны напярэдадні выбараў. Нельга не ўзгадаць і падзенне экспарту, якое назіраецца ўжо 7 месяцаў запар. Тут таксама частка віны на Расіі. Дакладныя страты ад бруднай расійскай нафты, што заблакавала айчынныя нафтапераапрацоўчыя заводы, дагэтуль не названыя. А яшчэ недацягванне заробкаў да сярэдняга паказніку 1000 рублёў амаль па ўсёй краіне. Все меньше и меньше оказывается помощь госпредприятиям, выдается директивных кредитов, не печатаются пустые деньги. При этом страна не пошла ни на какие структурные реформы, и с этой точки зрения это очередная потерянная пятилетка. А таму, дадаюць адмыслоўцы з даследчага цэнтру Бэрок, у краіне мусіць быць не план на пяцігодку, а эканамічны прагноз, які б карэктаваўся ў залежнасці ад сітуацыі. Бо галоўнае ў плане не колькасць, а яго якасць, якая і мусіць уплываць на эфектыўнасць эканомікі. Віталь Бабін, Белсат. Магутныя выбухі снарадаў і пажары ў вайсковай частцы ў Краснаярскім краі Расійскай Федэрацыі. Жыхароў гораду Ачынск, што за 10 кіламетраў ад часткі, эвакуююць. Вядома, прынамсі, пра 7 пацярпелых. Паводле расійскага інфармацыйнага агенцтва ТАСС загарэліся 2 пляцоўкі, дзе захоўвалася каля 40 000 артылерыйскіх снарадаў. Ёсць інфармацыя, што на частцы нумар 74008 базуюцца ракетныя войскі стратэгічнага прызначэння. Прадстаўнікі мясцовых надзвычайных службаў кажуць пра выбух на адным са складоў. Сярод пацярпелых прынамсі 2 вайскоўцаў і 5 цывільных жыхароў. Эвакуацыя праходзіць павольна на дарогах Ачынску, Коркі. Сацыяльныя сеткі паведамляюць, што людзі хаваюцца ў цэрквах і сутарэннях дамоў.
А тым часам суботні пратэст у Маскве, што скончыўся жорсткімі масавымі затрыманнямі і збіццём, выклікаў новыя выступы. Сёння студэнты вышэйшай школы эканомікі распачалі серыю адзіночных пікетаў побач з галоўным паліцэйскім управленнем расійскай сталіцы. Патрабуюць вызваліць іхнага паплечніка Ягора Жукова, прэтэндэнта на дэпутацтва ў Маскоўскай гарадской думе, які стаў самым маладым фігурантам у крымінальнай справе аб масавых беспарадках. Хаця масавых беспарадкаў і не было. На каком основании вы задерживаете? А вы мешаете работе прессы. Ужо праз некалькі хвілінаў пасля пачатку адзіночных пікетаў траіх пратэстоўцаў затрымалі ды адвезлі ў аддзяленне паліцыі. Аднаго з іх, Арцёма Цюрына, пакінулі там на 48 гадзінаў. Студэнты запатрабавалі, каб у сітуацыю ўмяшалася кіраўніцтва ВНУ. Інакш, на іхную думку, да 1 верасня ва ўніверсітэце не будзе каму вучыцца. У планах маладзёнаў надалей працягваць змаганне за Ягора Жукова, студэнта вышэйшай школы эканомікі і незарэгістраванага кандидата в Московскую городскую думу. Ему погрожает 8 годов тюрьмы. Когда побеждает страх, наступает тишина. Тишина, которая будет прервана звуком торможения черного воронка за окном и делящим жизнь на до и после грохотом дверного звонка. Праз 8 гадзінаў пасля публікацыі гэтага відэа да Ягора Жукова прыйшлі з ператрусам. 2 жніўня яго прызналі фігурантам справы аб масавых закалотах ды адправілі пад арышт да канца верасня. Доказам віны сталася відэа, на якім Жукаў адводзіць натоўп пратэстоўцаў з праезнай часткі. Паручыліся за блогеры дзясяткі людзей, у тым ліку галоўны рэдактар радыёстанцыі «Эхо Москвы» Александр Венедыктаў. 3 жніўня падчас апошняга выступу за допуск незалежных кандыдатаў да выбараў сілавікі затрымалі больш за 1000 жыхароў Масквы. Паводле праваабаронцаў, прынамсі 20 чалавек збіла паліцыя. Аднаму удзельніку пратэсту зламалі руку, іншаму сур'ёзна пашкодзілі нагу. Сярод збітых непаўнагадовы. Не ограничивающие себя ни в чем сотрудники ОМОНа, которые особенно в последнее время стали закрывать свои лица, чувствуют полную безнаказанность. Они стали действовать в целом жестче. Сёння Прэнсінскі суд адправіў пад арышт яшчэ 3 фігурантаў гэтай справы. Усяго ў СІЗА сядзяць ужо 9 чалавек. Яны не прызнаюць сваёй віны. За последние, по крайней мере, 10 лет вот ни одного случая массовых беспорядков на политических акциях в России не было просто. Поэтому то применение силы демонстративное, такое циничное очень, которое мы видели, оно не оправдано вообще ничем. Тым не менш, заведзеная новая крымінальная справа. За твіты, у якіх, на думку сілавікоў, жыхар Падмаскоўя Уладзіслаў Сініца заклікаў да гвалтоўных дзеянняў у дачыненні дзяцей праваахоўнікаў. Па сетцы ходзіць і ліст з пагрозамі апазіцыі, напісаны нібыта расійскімі сілавікамі. Эскалацыя пратэсту не дапаможа нікому, кажуць эксперты. Наша власть, в общем, не знает способа управления, который был бы не связан с той или иной эскалацией. Спыняць барацьбу апазіцыя пакуль не збіраецца. Новую акцыю пратэсту запланавалі на 10 жніўня на праспекце Сахарова ў Маскве. Юлія Лабанова, Маша Макарова, Максим Гаранін, Белсат. Узяў электрасамакат, скарыстаўся механічным транспартным сродкам. Такі прынцып прапанаваў увесці ў заканадаўства прадстаўнік Дзяржаўтаінспекцыі Станіслаў Салавей, каб абараніць пешаходаў ад гэтых новых сродкаў перасоўвання. Прынамсі, адзін выпадак, калі электрасамакат разагнаўся да 60 км за гадзіну, зафіксаваў радар у Менску. Трэба нейкія там пэўныя правілы ўводзіць і сачыць за гэтым, але не так жорстка, бо гэта ж все ж больш такое сродак перасоўвання па ходніках, таму я не думаю, што тут нейкі-то жорсткі кантроль трэба. Надо выпустить специальные правила, правильно? Да. И номера им повесить, чтобы видно было, что он нарушает. Хорошо, если на них будет как-то регулироваться скорость, на которой можно на них гонять. А в остальном, я не знаю, дети тоже ездят на самокатах маленькие. Просто что это как-то должно даже в голове у самих людей регулироваться. Паводле Станіслава Салаўя, змены набудуць моц бліжэйшым часам. Тады карыстальнікі электрасамакатаў з максімальнай хуткасцю 25 км за гадзіну будуць прыраўноўвацца да пешаходаў, а больш хуткасных да карыстальнікаў мапедаў або матацыклаў. А значыць, даішнікі будуць патрабаваць пасведчанні кіроўцы, тэхагляд і страхоўку. Як будуць развівацца гэтыя падзеі, даведаемся заўтра о 21:00.
З вами быў Ярослаў Сцешык. Глядзіце аб'ектыў.